Евангелле паводле Лукі. Бог паслаў анёла Габрыэля ў горад галілейскі, названы Назарэт, да дзевы, заручанай з мужам па імені Юзаф, з дому Давіда, а імя дзевы Марыя. Анёл, увайшоўшы да яе, сказаў: « Вітай, поўная ласкі, Пан з табою. Яна ж збянтэжылася ад словаў ягоных і разважала, што гэта за прывітанне. І сказаў ёй анёл: « Не бойся, Марыя, бо знайшла ты ласку ў Пана. Вось зачнеш ва ўлонні сваім і народзіш сына, і дасі яму імя Езус. Ён будзе вялікі і будзе названы сынам Найвышэйшага, і дасць яму Пан Бог трон Давіда, бацькі ягонага, і валадарыць будзе над домам Якуба вечна, а валадарству яго не будзе канца. І сказала Марыя анёлу: « Як станецца гэта, калі я мужа не знаю? Анёл сказаў ёй у адказ: « Дух Святы сыдзе на цябе, і моц Найвышэйшага ахіне цябе, таму і святое, што народзіцца, будзе названа Сынам Божым. Вось і Альжбета, сваячка твая, і яна зачала сына ў старасці сваёй. І ўжо на шостым месяцы тая, якую называлі бясплоднай. Бо для Бога няма нічога немагчымага. Тады Марыя сказала: « Вось я слуга Пана, няхай мне станецца паводле твайго слова. І адышоў ад яе анёл.